Вітаю ўсіх сябры. Гэта канал Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, рубрыка літаратура і кава. Мяне завуць Воля Броман, адна з вядоўцаў гэтай рубрыкі. І сёння у нас у гасцях Ігар Іваноў, беларускі і брытанскі выдавец, бібліятэкар, публіцыст, рэдактар, перакладнік. Вітанкі, Ігар. Вітаю ўсіх, вялікі дзякуй, што запрасілі, это вельмі вельмі прыемна і нечакана і прыемна. Дзякуй. Нам таксама прыемна, мы даўно вас чакалі, абмяркоўвалі, што патрэбна запрасіць. Мы запрашаем не толькі там якіхсьці пісьменнікаў, мы і выдаўцоў і ўсіх літаратараў, звязаных з беларускай літаратурай, таму што мы бачым, што гэта мае вялікі водгук у беларускай дыяспары ў замежжы. Хочацца дакрануцца да чагосьці беларускага ў замежжы заўсёды. Сябры, пішыце, калі ласка, пытанні ў чаціку, падымайце рукі, а я распачну з нашага традыцыйнага пытання. Хто ходзіць на нашыя рубрыкі, ведае. Так як рубрыка называецца літаратура і кава, то бок такая гульня слоў кава і на канцы ABA, к нашай арганізацыі, то мы заўсёды пытаемся. Вось, спадар Ігар, што вы любіце? Каву, гарбату ці какаву ці штосьці іншае? Ну, я цалкам пераключыўся на каву. Я калісьці піў шмат гарбаты, але штосьці з узростам здарылася, што я падсеў цалкам на каву. Так, сябры, таксама можаце ў чаціку напісаць, што вы любіце. Яшчэ нас цікавіць такое пытанне амерыканцаў. Вось вялікі боль беларусаў у Амерыцы. Тут вельмі несмачная кава. Ці смачная кава ў Лондоне? Ну, яна смачная, у нас яна ў нас розная, як, напэўна, і шмат дзе. Італьянскі стыль кавы, гэта беспройгрышны варыянт. Так што жаліцца не даводзіцца. Цяпер мы п'ем інданезійскую ў гэты момант. Мы з сужонкам бы яму прывезлі 3 кілаграмы кавы з ягонай краіны. Яна па смаку крышачку адрозніваецца дэталі ад такой традыцыйнай італьянскай. Там, напэўна, больш арабікі, кіславатай такой. Ну вот, гэтым цяпер займаемся. Ведаеце, калі я вось там пра вас чытала нейкую біяграфію, там як вас Вікіпедыя называе, і мне зусім зразумела, там выдавец, выдае кнігі, перакладнік перакладае, там яшчэ быў такі тытул прафесійны бібліятэкар. І мне вось вельмі зацікала, таму што я думаю, у уяўленні многі бібліятэкар, ну ты вось прыходзіш у бібліятэку, нейкі чалавек, які там скануе твае кнігі, выдае, нейкі каталагізуе. Што робіць прафесійны бібліятэкар? Это, дарэчы, вельмі добрае пытанне. Прафесія вельмі моцна змянілася. Калі я вырашаў, чым я буду займацца ў жыцці, я моцна пакутваў ад браку самаўпэўненасці, таму я падумаў, што я хачу хавацца паміж кніжнымі паліцамі і пайшоў яшчэ і зрабіў магістэрку ў інфармацыйным менеджменце, якая адкрывае дзверы да прафесіі, да прафесійных пасадаў у бібліятэках. Але ў выніку вельмі хутка я зразумеў, што бібліятэкары працуюць з людзьмі. Ну, канешне, мы працуем з інфармацыяй таксама. Гэта от памежа інфармацыя і людзі і іх інтэракцыі, так? І, цуд здарыўся, гэта прафесія таксама моцна паўплывала на тое, што я стаў больш упэўненым і гэта дапамагло быць больш творчым і выказваць сябе больш зразумела. Так што, калі на пачатку я баяўся быць перад студэнтамі, то сёння я магу быць і перад шматтысячным і натоўпам, і ўжо няма страху за заіканне за маё. Таму бібліятэкарства гэта вельмі дарагая рэч для мяне. Но яна яшчэ дарагая, таму што калі я прыехаў жыць у Брытанію, то так здарылася, што я прыехаў дзякуючы запрашэнню айца Александра Нацана, які быў таксама бібліятэкарам, займаў пасаду бібліятэкара ў Скарынаўскай бібліятэцы, у нашай самай цудоўнай установе ў Еўропе, якую беларуская дыяспара стварыла, паваенная дыяспара, маю на ўвазе. І я 4-5 гадоў жыў праз дом ад Скарынаўскай бібліятэкі, і кожны дзень, канешне, я там быў, па розных прычынах, прыбіраў, чытаў, кніжкі расстаўляў, кніжкі разглядаў, што прывозілі ў валізах з Беларусі, не толькі з Беларусі, распакоўваў пасылкі.
А, і е, я бачу, наколькі важная бібліятэка была тады для айца Александра, які быў такой цэнтральнай фігурай увогуле беларускай паваеннай міграцыі у пэўны перыяд у 90-е, пачатку 2000-х гадоў, несумненна. І я вучыўся, от гледзячы на яго, я бачыў, якую ролю такія установы, як бібліятэкі, могуць мець у жыцці, у грамадскім жыцці, у беларускім грамадскім жыцці. І ну, гэта таксама паўплывала на тое, што я вырашыў стаць прафесійным бібліятэкарам. І, канешне, гэта ўжо потым праца адкрыла проста вочы на тое, што адбываецца, калі мы ставім кнігі перад чалавекам, перад людзьмі. У нас першая саколка нашага выдавецтва, яна казала, там было напісана «Кнігі збіраюць супольнасць». Гэта мы проста пабачылі, як толькі мы пачынаем гаварыць пра кнігі, то людзі збягаюцца на гэтую тэму. Праз кнігі можна збіраць супольнасць. Ну, ну, я кнігі не штампую і ўжо не сканую. Яшчэ 10 гадоў таму назад, калі я пачаў працаваць на тую кампанію, дзе я працую, 90% бюджэту бібліятэкі сыходзіў на электронныя прадукты. Так што моя роля як бібліятэкара — гэта навучыць маіх студэнтаў карыстацца тымі прадуктамі, якія дазволяць ім і дасягнуць таго, што яны хочуць як студэнты, і потым выкарыстаць гэта ў сваёй кар'еры. Ну, от гэтым займаецца бібліятэкар. Дзякуй за адказ. Ну, вы вельмі слушна сказалі, што кнігі і літаратура збірае супольнасць. Мы гэта бачым па нашым праекце «Літаратура і кава». Але вось я разумею, ну, вы даўно ўжо ў гэтай справе там і даўно ў эміграцыі. Ці не бачыце вы адток все-таки людзей, тому што зараз эра, все слухаюць вон аўдыакнігі, все там нейкія діджитал чытаюць, там штучны інтэлект. Ці ёсць нейкая дасюль вялікая цікавасць да папяровых кніг менавіта да бібліятэкаў? Ці яна патрошкі зніжаецца? Як вы бачыце гэта? Ну, глядзіце, калі глядзець проста на дыяспору, на эміграцыю, то гэта лёгка памыліцца, таму што ў нас усё адбываецца вельмі хутка, імгненна, там ідуць проста хвалі, так? Людзі прыходзяць, сыходзяць, палітычная сітуацыя мяняецца, і раптам усё ў нас мяняецца. Можа прасцей паглядзець, што адбываецца з рынкам. Ну, дык вось рынак агульны папяровых кніг, ён трымаецца даволі моцна. Выдавецкая справа, выдавецтвы — гэта вельмі прыбытковы бізнес. Ну, для некаторых вельмі прыбытковы бізнес, для многіх гэта зусім не прыбытковы, але гэта шлях рэалізаваць сябе свае ідэі. І ў дадатак да папяровых кніг, карацей кажучы, электронныя кнігі не замянілі папяровыя кнігі, гэта дакладна. І пакуль што няма, пакуль што не бачна, каб яны гэта зрабілі. Ёсць цэлыя жанры, якія проста не працуюць у электронным фармаце. Вазьміце тыя ж самыя кулінарныя кнігі. Але за што не вазьміся, любы жанр, нават навуковыя манаграфіі працягваюць выдавацца на паперы, нягледзячы на тое, што яны найлепшы кандыдат на тое, каб памерці перад электроннай кнігай здацца. Усё роўна штосьці такое ёсць, што тактыльны прадукт, культурны тактыльны прадукт нас захоплівае. Яшчэ цікавая рэч з кнігамі, што яны ў нас выклікаюць імпульс. Мы у самым пачатку, калі мы стваралі выдавецтва з Карынай, я думаў, што практычна ўсе нашыя продажы будуць праз электронныя кнігі, у электронным фармаце, ці праз інтэрнэт будуць замаўляць у нас. Аказалася, што не, самыя вялікія продажы праз кірмашы, там, дзе мы сустракаемся з людзьмі, там, дзе мы можам расказаць людзям пра кнігі. Цяпер я з тутакі вярнуўся, і вось гэта ўжо другая была тутака фестываль пад Беластокам, дзе мы прадавалі, дзе ў нас быў у продажы альбом экспедыцыі Вацлава Ластоўскага, так, вось гэты. І я ўжо думаў, ну за год ужо ўсе даведаліся пра гэты альбом, ужо ўсе маглі накупіцца. Не, пастаянна проста бачыш, вот людзям запытваешся, вы чулі пра гэту экспедыцыю, расказаць вам, і яны проста
стаять і 5 хвілінаў слухаюць, я ім расказваю гісторыю. Гэта пра тое, што ну інтэрнэт і кнігі яны дапамагаюць адно другому, але няма таго такога, каб інтэрнэт, электронныя кнігі ці аўдыёкнігі цалкам замянілі друкаваную кнігу. І гэта добра. Гэта значыць, што магчымасцяў больш, мы можам чытаць кнігі, слухаць, спажываць іх тым спосабам, які нам адпавядае. Так, дзякую. Я як той чалавек, які я люблю вельмі папяровыя кнігі, але мне часта здараецца, я набываю папяровую кнігу, вось каб яна ў мяне была, а потым іду і слухаю аўдыё, бо так зручней, там ты штосьці гатуеш, робіш і там слухаеш. Але да, папяровая абавязкова, каб на палічцы. Гэта штось такое утульнае і хатняе заўсёды, яшчэ калі па-беларуску. Ну вось калі вы пачалі гутарку пра выдавецтва, пра Скарына Прэс, чым вы зараз займаецеся, як справы ў выдавецтва, якія пляны, што зараз вось выдаецца? Раскажыце трошкі. Окей, мы набліжаемся да 3-й гадавіны сваёй. 6 жніўня нам будзе 3 гады. Вельмі шмат змянілася за 3 гады, калі мы стваралі выдавецтва, поле было зачышчанае рэжымам, практычна нічога ў Беларусі не існавала ўжо, але вельмі мала яшчэ было ў эміграцыі. А цяпер сітуацыя такая, што я не ведаю, беларускіх выдавецтваў у адной Польшчы пад дзясятак ужо, так? І вельмі такіх крутых выдавецтваў. І гэта вельмі добра. Для нас гэта значыць, што мы выдавецтва ў Лондоне, мы можам крышачку разняволіцца, таму што ёсць багата людзей, якія зробяць тое, што б мы хацелі зрабіць, але зробіць гэта лепш, хутчэй і танней, і таму мы можам сфокусавацца на тым, што нас на самым пачатку якраз і падкінула нам гэтую ідэю, што прыйшоў час ствараць выдавецтва. А гэта разуменне таго, што Лондон — гэта цэнтр беларускага жыцця, ну, калі не ў Еўропе, то ў заходняй Еўропе, то мы пастаянна тут сустракаемся з людзьмі з усяго свету, прыязджаюць. У нас на кухні ў Скарынаўскай бібліятэцы адбываюцца невераемна крутыя размовы, і ў людзей ёсць цудоўныя рэчы ў шуфлядах там ляжаць, ці пішуцца, ці ў іх ідэі ёсць, ці яны ведаюць людзей, якія стварылі нешта цудоўнае і сядзяць на рукапісах. І таксама было разуменне, што у нас ёсць думкі і каштоўнасці, якія яшчэ не з'явіліся ў кнігах, ці ім вельмі цяжка прабівацца ў кнігах. Па розных прычынах, ну, мы тады думалі пра Беларусь, пра ўсе абмежаванні, з якімі беларускія выдавецтвы сутыкаюцца. Ну, дык вось, ну, лета ў нас было даволі, пачатак ён быў такі ціхі, асабліва не выходзіла шмат нічога. Вось Артура Камароўскага чарговы паэтычны зборнік толькі выйшаў на мінулым тыдні, «Анатомія». Ён яшчэ ў Польшчы, я не бачыў яго яшчэ сам, не паспеў. Але мы ўжо чакаем на наступным тыдні, мы чакаем пераклад Маціаса Геўрыца, ягонага рамана «Харкер». Гэта такі палітычны раман, і палітычны і лірычны. Па-беларуску такога, здаецца, не пішуць нават. Будзе цікава, што такога жанру літаратуры будзе па-беларуску. Гэта пераклад з нямецкай мовы. Пасля выходных я здаю яшчэ адзін пераклад у друк. Гэта ўжо эсэ. Гэта першае для нас будзе эсэ, мы ніколі нічога такога не выдавалі. Элізабет Адентер, яна напісала эсэ пра дэмаграфічны крызіс не толькі ў Еўропе, а ўвогуле ў свеце з фемінісцкай перспектывы. Ён будзе важны, для тых, хто цікавіцца тэмай сацыялогіі, будзе цікавы студэнтам-студэнткам. Увогуле эсэ як жанр у беларускім кніжным свеце не вельмі распаўсюджаны, так што гэта таксама мы ставілі задачу, каб Скарына рабіла новыя рэчы, цікавыя, каб прасочвалася ў такія, паміж тым, што ўжо існуе, стварала нешта новае, эсэ як жанр нам цікавы.
потым яшчэ мне тыдзень трэба, каб скончыць працу над вельмі захапляльным зборнікам апавяданняў аўтаркі, якая жыве ў Новай Зеландыі, яна беларуска, Вольга Касцюк. Мы публікавалі ейнае апавяданне ў анталогіі беларускага пісьменства, а з таго часу яна сабрала зборнік апавяданняў, будзе называцца «Дубовыя яблочкі». Я так разумею, што гэта на палескім дыялекце. Там цікавая кніга, там першыя 2/3 напісаныя па-расейску ад 2020 года до 2022 года. А потым, калі пачалася вайна ва ўкраіне, аўтарка перастала пісаць па-расейску, і ў структуры кнігі гэта вельмі папісана. І яна пераключаецца з расейскай на беларускую і на сваю палескую гаворку. І вот гэты пераход мяне вельмі якраз крануў. Яны самі апавяданні цікавыя, прыгожыя, але і кніга сама як цэльнасць грае вельмі прыгожа. Ну і ёсць іншыя рэчы, таксама і Юрсунар, такая бельгійская аўтарка, каралевіца бельгійскай літаратуры, упершыню выйдзе па-беларуску сёлета. Ну, багата яшчэ чаго ёсць у запасе. Дзякую, вельмі цікава, вы пра кнігу распавядалі, і я адразу, мне ўжо вочы загарэліся, хачу пачытаць, мне мурашы трошкі пашлі, таму што, я думаю, многім адгукнецца вось гэтая наша эвалюцыя ў беларушчыну. Так, Надзея, бачу руку, адзіны каментар перад гэтым сказаць: сябры, магчыма, вам цікава кагосьці, каб мы запрасілі, таксама пішыце ў каментарах, мы падумаем над гэтымі людзьмі, мы заўсёды рады любым беларускім пісьменнікам, пісьменніцам, паэткам, літаратарам, выдаўцам, таму пішыце свае ідэі ў чаціку. Надзея, давай. Ігор, вы закранулі гэтую тэму наконт таго, што зараз шмат выдавецтваў, беларускіх выдавецтваў за межамі Беларусі. Ну і вынікае пытанне, ці існуе паміж вамі канкурэнцыя? Ці вось, ну хто ведае, можа быць, ужо існуе. Ну, я проста, я каля дзесятка, можа больш, да? Прыкладна. Я думаю, што калі б мы пачалі лічыць, то больш за дзесятак набярэцца вельмі хутка. Вось, такіх вялікіх нават 3 проста ў Польшчы, якія проста няспынна прадукуюць выданні, але там ёсць больш дробныя, і яны таксама вельмі цікавыя, тое, што яны робяць. І плюс яшчэ ёсць выдавецтвы і ў Літве ўжо 2, ёсць у Чэхіі 2, ёсць у Нямецчыне, ну, як мінімум у Канадзе. У Канадзе ж ёсць. Так. Так што гэта бясконца. Вось. Канкурэнцыю, ведаеце што? Гэтае пытанне было, дакладна такое пытанне было ці не самае першае, што нам задалі, калі мы рабілі прэзентацыю, самую першую прэзентацыю у Варшаве ў самым пачатку 2023 года. І я тады яшчэ не прадумаў гэтую тэму, я тады ўжо не памятаю, што я сказаў, но цяпер я думаю, што я можа лепш адкажу. Безумоўна, мы канкуруем, гэта не без гэтага. Ёсць такая рэч, што не ўсе выдавецтвы аднолькавыя. Ёсць тыя выдавецтвы, якія прафесійныя. І самыя вялікія нашыя выдавецтвы па-за межамі Беларусі, гэта, безумоўна, прафесійныя выдавецтвы, і яно так і павінна быць. Але мы сябе да іх кагорты мы сябе не адносім, і ў нас ніколі не было задачы стаць прафесійным выдавецтвам, мы заўсёды меліся быць аматарскім. У нас ніхто не зарабляе, у нас няма супрацоўнікаў, мы нікому не плацім заробкі, акрамя тых людзей, якія робяць нам, рэдагуюць кнігі, напрыклад, ствараюць вокладкі. Вось. Але штатных супрацоўнікаў у нас няма, і гэта немагчыма. У Лондоне прафесійнае беларускае выдавецтва стварыць было б немагчыма. Плюс у нас усё ж такі было іншае пакліканне. Мы хацелі працягваць традыцыю беларускага брытанскага кнігадруку, а яно заўсёды было такое
ціхае, спакойнае, аматарскае, але вельмі якаснае. А, Я вам кажу, можа быць, я потым вам прывяду прыклады, што там нашы беларусы рабілі ў мінулым. Вось. І я думаю, што мы не памыліліся, таму што вот гэтая вот наша некамерцыйнасць дазваляе нам фокусавацца, дазваляе нам часам выдаваць кнігі, якія, ну, заведама не аплацяцца, і на іх няма фундатара. Хоць, канешне, мы заўсёды стараемся знайсці фінансаванне, мы заўсёды стараемся прадаць чым больш асобнікаў, але бывае такое. І вось. І вот гэтая, ну, згода на тое, што мы будзем аматарскім выдавецтвам і можам сабе дазволіць некамерцыйныя рашэнні, гэта дазваляе нам прымаць рызыкоўныя рашэнні. Такім чынам, канкуруем, азіраемся, вучымся адзін у другога, але таксама вырашаем свае ўнутраныя, ну, як бы патрэбы, пытанні, вот, згодна з тым, што як мы бачым сябе ў гэтым свеце. Дзякуй. Ну, як здаровая канкурэнцыя падштурхоўвае да М. якасці насамрэч, поэтому выглядае, што это якраз такая сітуацыя зараз у беларускім кнігавыдавецтве. Дзякуй. У гэтым сэнсе канкурэнцыя даволі жорсткая. Дзякуй. У меня яшчэ было пытанне, але мне падаецца, часткова, Ігор, вы ўжо адказалі, што Ага. што вылучае ваша выдавецтва ад іншых, якая разынка? Ну і вось вы сказалі пра гэтую атмасферу вось такую, трошкі не такую афіцыйную, што там у кагосьці выдавецтва вось яны жаночую літаратуру выдаюць там. Ну, кожная свая Мгм. разынка. У чым вось Так. Ну, самая відавочная рэч тое, што мы лёнданскае выдавецтва, і для нас вось гэты кантэкст, што мы паходзім з Лондона, ён важны. Мы памятаем, што тут хтосьці з Літвы, называўся Ян Ліцвін, ці Ян з Літвы, яшчэ да Скарыны выдаваў кніжкі на лаціне. Мы не ведаем, ці ён быў з тэрыторыі сучаснай Беларусі, ці з тэрыторыі этнічнай Літвы. Ну, у любым выпадку, гісторыя от беларускага кнігадруку ідзе стагоддзі туды. Я сяджу ў доме, які быў збудаваны ў той самы год, калі «Укароткае» было прыдумана ў Лондоне. Вось. Гэта было ў сярэдзіне 19 стагоддзя. А потым пасля Другой сусветнай вайны у Лондоне выдаваўся хіба што бадай самы якасны часопіс, рэлігійны часопіс, што беларуская эміграцыя стварыла, «Божым шляхам». Тут выйшла першая анталогія беларускай паэзіі па-ангельску ў 71 годзе. А потым тут выдаваліся адна за другой манаграфіі Арнольда Макміллена, прафесара Арнольда Макміллена. Выходзілі пераклады на ангельскую Генію, Шыгаруна, іншых аўтараў. І вот гэтыя карані мы ў выдавецтве «Скарына» мы моцна памятаем пра тое, што мы новыя, але ў нас ёсць вялікая гістарычная падушка за намі. І таму ёсць адказнасць за тое, каб не прафукаць. Гэта, напрыклад, праяўляецца ў тым, што дзе магчыма мы трымаемся класічнага правапісу. Для нас важна, каб гэта тэма не была закрытая, каб ніхто не рабіў, каб нікому не прыйшло да галавы, што беларускі класічны правапіс заканчваецца рэфармаваным правапісам. Так, мы выдаём кнігі і рэфармаваным правапісам, і любім яго, і ніколі нікому не адмаўлялі ў тым, каб іх кніга выйшла, калі б яны хацелі рэфармаваным правапісам. Але ёсць традыцыя, 80-гадовая традыцыя беларускай эміграцыі, захавання класічнага правапісу. Нават у тыя гады, калі гэта ў Беларусі было забаронена, ці ў БССР, ці ў Рэспублікі Беларусь цяпер забаронена выдаваць кнігі класічным правапісам, і яго можа захаваць толькі эміграцыя, наша дыяспара. Вот гэта яшчэ адна разыначка выдавецтва «Скарына».
Ну, я ўжо сказаў пра тое, што у нас ад самага пачатку у нас было адчуванне, што ёсць незакрытыя тэмы ці не паднятыя тэмы, ёсць рэчы, пра якія цяжка гаварыць. 3 гады таму назад практычна не існавала такога. Існавала, але не было акрэслена больш так выразна такіх рэчаў, як фемінісцкая літаратура і квір-літаратура. Мы выдалі анталогію беларускага гей-пісьменства, і дзе магчыма працуем над фемінісцкай літаратурай, але ёсць іншыя рэчы, іншыя жанры, проста на якія не хапае сілаў. Калі б у нас з'явілася больш людзей здольных, ахвотных працаваць, мы б з задавальненнем бы выдавалі багаслоўскую літаратуру. У нас на гэта ёсць і экспертыза, і жаданне гэтым займацца. Проста няма сілаў, энергії бракуе на ўсё. Вось, так што такое разнастайнае выдавецтва, але якое б хацела пашыраць беларускі сусвет. Каб нам усім было зразумела, што Рэспубліка Беларусь гэта не гэта наша бацькаўшчына, але беларушчына, Беларусь не заканчваецца, не абмяжоўваецца Рэспубліка Беларусь. Мы можам нашу беларушчыну культываваць там, дзе мы ёсць. Вот гэтым выдавецтва Скарына займаецца. Дзякуй. Дарэчы, у тэму анталогію гей-пісьменства вось агучваў таксама Мікіта, займаўся агучкай. Выйшла народная кніга цэлая, дзе звычайныя шараговыя беларусы маглі агучыць нейкае апавяданне. Мікіта, можа, ты нам кінеш спасылачку на аўдыёбукс, і дзе можна паслухаць гэта. І таксама прапанова табе, бачыш, Мікіта, феміністычная літаратура, так што давайце наступную агучку, былі ўжо падборка феміністычных твораў. Ось. Так. Ось, наступнае пытанне цудоўнае ад спадара Юрася Шамецкі. Вітаю, Ігар. Гледзячы на вашыя валізкі з кнігамі ў Таронта ў мінулым годзе, успомніў тады пра апавяданне кніганошы Уладзіміра Караткевіча. Апавяданне распачынаецца так: у сасновым лесе маліцца, у бярозавым любіцца, у дубовым волю каваць, у яловым душу д'яблу прадаваць. Ці лічыце сябе кніганошай і ў якім лесе вы жывеце сёння? Я якраз пра гэта сёння думаю. Вялікі дзякуй за гэта пытанне. Я пра гэта якраз сёння і думаў, што ў пераліку там хто я, выдавец, прафесійны бібліятэкар і гэтак далей, чаго бракавала, гэта кніганоша. Гэта вельмі блізкая рэч для мяне. Кніганоствам я пачаў займацца яшчэ, ведаеце, калі, напэўна, я ў школе вучыўся ў Беларусі, ўжо ў апошнія там гады. Гэта быў час Беларускага народнага фронту, і тады на іхных з'ездах яны дазвалялі проста прывалакчы там валізу кніжак і прадаваць, так, у іх не трэба было запытвацца, такі быў час нейкі абсолютна ліберальны. Я тады пачаў у царкву хадзіць, і я быў найлепшым спецыялістам, як аказалася, хто ведаў, дзе што ёсць цікавага рэлігійнага прадавалася, беларускага менавіта. Вось, я прасвятляў з'езды Беларускага народнага фронта тым, што мне было цікава. Потым я цягаў кніжкі з Менска ў Лондан і назад, канешне, ўжо як студэнт, калі быў у Лондоне. Скарынаўская бібліятэка ім кніжкі або прывозілі, раз на год, можа, атрымлівалася самаходам прывезці. А так, увогуле, то людзі хадзілі да прафесара Мальдзіса, напаковвалі валізы і везлі ў Лондан, распаковвалі. І не толькі кніжкі там былі, там і часопісы, нават газеты, цэлыя падшыўкі газетаў вазілі. І гэта вельмі важна, пакуль я не забудуся, гэта будзеце смяяцца, але гэтыя газеты з канца з БССРаўскіх часоў, можа, пачатку Рэспублікі Беларусь і так далей. Аказваецца, што это вельмі каштоўная рэч. Можа, пару месяцаў таму назад адна даследніца з Лідс, такі горад ёсць у Брытаніі, з універсітэту Лідс, прыехала, таму што яна шукала работніцу і сялянку. Яна даследуе жаночую культуру
ці побыт, жаночы побыт у савецкай Беларусі. І вось аказалася, што скарынаўская бібліятэка адзіна вось месца ў Брытаніі, можа быць, нават у заходняй Еўропе, дзе можна пачытаць работніцу і сялянку. Вось, пра ўсе гэтыя, пра памады, пра вязанне, пра працоўную дысцыпліну і сямейнае жыццё. Вось. А потым, калі мы завялі выдавецтва Скарына, то аказалася, што ну окей, я вязу кніжкі з Карыны ва ўсходнюю Еўропу, тому што там большасць нас жыве, так? А назад, ну не буду ж я вяртацца з пустымі валізамі. І таму я пачаў сябраваць з іншымі выдаўцамі, выдавецтвамі і запакоўваць кніжкі, і запакоўваць валізы іхнымі кніжкамі. І аказалася, што гэта вельмі крута, таму што цяпер мы робім кірмашы ў Лондоне. Вот, як мінімум 2 разы на год, на каляды і на купалле мы святкуем іх, плюс яшчэ ёсць кніжны кірмаш, а калі здараюцца там нейкія рамеснікі штосьці прынесці, яны сваё прыносяць. Вось. Плюс кніжкі, плюс кніжкі з нашай кнігарні разлятаюцца па ўсім свеце, набываюць, у тым ліку і ў ЗША набываюць. Пра тое, наколькі гэта важна, гэта суперважна. Адна моя калега ў выдавецтве сказала, мы тады разважалі пра айца Александра Надсона, якога я прыгадаў, ён 4 разы аб'ехаў свет, вакол света, наведваючы беларускія суполкі па розных прычынах, як душпастыр, але ён таксама быў культурным дзеячам і такім грамадскім супольным. Ён ездзіў, каб ведаць, што там адбываецца, ён злучаў. Але ён вяртаўся таксама ў Лондон са скарбамі. Скарынаўская бібліятэка таму мае там і статут Вялікага княства Літоўскага, 2, там і Гланіні і так далей, таму што беларусы па ўсім свеце прымалі айца Александра. І ён быў такім святлом вельмі часта для беларускіх суполак. А вот цяпер аказваецца, што кнігі і людзі, якія займаюцца кнігамі, раз'язджаюць па ўсім свеце. Я выязджаю ва ўсходнюю Еўропу, бывае па некалькі разоў на месяц. І часам бывае, што ў Варшаву еду, потым еду ў Беласток, потым назад у Лондон. І такім чынам кніганоша не толькі кніжкі разносіць, кніганоша яшчэ глядзіць, што там адбываецца, і прыносіць, я не скажу, што плёткі, не, а навіны прыносіць. І гэта мне самому цікава, і я бачу, што людзям цікава. Мы сустракаемся ў Варшаве, абменьваемся навінамі. Тыя самыя навіны потым я падзялюся тут. Ось перад тым, як гэта сустрэча пачалася, я волі распавядаў пра тутаку, пра фестываль пад Беластокам. Таму я б сказаў бы, што роля кніганошаў атрымала новае другое жыццё. Вось цяпер у нас у дыяспары. Я не адзін такі, ёсць кніганошы, хто носіць кніжкі праз дзяржаўную мяжу Рэспублікі Беларусь. Усё легальна, не парушаюць. Але, канешне, гэта вялікая смеласць для людзей, што могуць узяць кнігі ў аўтобусе. Іншыя прывозяць на фестываль прадмова і везуць зноў жа назад нейкія іншыя кнігі там ці ў Прагу, ці ў Вільню. Вось, вялікі дзякуй за пытанне. Так, дзякуй. Наступнае пытанне, дарэчы, гэта пытанне нам часам і ў АВА пытаюцца, таму што мы таксама хочам захаваць беларускі класічны правапіс у дыяспары. Вось Надзея якраз як першая прэзідэнтка АВА, яна сказала, трэба нам захоўваць. Але вось слухайце пытанне, оно такое даволі актуальнае. Язык ад Паўла. Язык — это динамично развивающаяся система. То, что называется классичным правописом, это архаический вариант белорусского языка. Это примерно то же самое, как если бы русские в эмиграции публиковали книги на древнерусском языке. Што на гэта сказаць можна? Калі б усё было так проста з гэтай сістэмай, якая развіваецца дынамічна. Ніхто ж у нас не запытваўся, хочам мы гэты новы рэфармаваны правапіс там у 30-е гады ці не хочам. Это быў гвалт. А прыводзіць у прыклад, што і расейцаў згвалтавалі, яны пагадзіліся, дык гэта іхная праблема, што я тут скажу.
Ам, я не думаю, што класычны правапіс заменіць рэфармаваны правапіс. Просто класычны правапіс, разумееце, гэта ж не толькі правапіс, гэта яшчэ ўвогуле, гэта ўся традыцыя стаўлення да мовы. Гэта не гвалтоўная, гэта традыцыя не гвалтоўнага стаўлення да мовы і беражлівага захавання таго, што мы маем, і пастаяннага разважання. Гэта ж не выпадкова, што мы таксама ў скарыні стараемся нават не захоўваць, а прасоўваць традыцыі дыялектнай беларускай мовы ці гаворак. Напрыклад, кніжкі Уладзіслава Гарбацкага мы апошнім часам проста пачалі выдаваць са слоўнічкам ззаду, таму што ён выкарыстоўвае шмат віцеблянізмаў. Некаторыя з гэтых лексікі, можа быць, і ёсць у слоўніках, у мейнстрымавых слоўніках, а многага гэтага няма. І павінен быць хтосьці ў гэтым свеце, хто гэта захавае. І я думаю, што наша адчувальнасць на гаворкі, наша адчувальнасць у скарыне на гаворкі, яна ў тым ліку суправаджаецца, стала вынікам таго, што мы адчувальныя на правапіс. Яшчэ раз паўтару, я не думаю, што класычны правапіс павінен замяніць, што мы павінны адмовіцца ад рэфармаванага. Хутчэй за ўсё, што будзе адбывацца, што мы прыйдзем, калісьці мы прыйдзем да таго, што будзе шчырая размова, дыскусія пра тое, як наш беларускі правапіс у свабоднай Беларусі павінен выглядаць. У гэты момант такой дыскусіі не адбываецца і адбыцца не можа ў прынцыпе, таму што улады ў Рэспубліцы Беларусь забараняюць выкарыстоўваць класычны правапіс і адмаўляюцца, заўсёды адмаўляліся ад якой-небудзь дыскусіі на гэты конт. Гаворка і пра ўлады, і пра інстытут мовазнаўства. Так, дзякуй. Так, от ад Канстанціна каментар. Ігор, вялікі дзякуй за перайманне справаў пры бібліятэцы. Ой, тут важна сказаць, што Скарынаўская бібліятэка і выдавецтва Скарына Прэс дзве асобныя установы. Это праўда, што выдавецтва нарадзілася на кухні Скарынаўскай бібліятэкі, але вельмі хутка мы прыйшлі да высновы і да пагаднення, што мы не можам залежыць адно ад другога, інакш мы проста будзем блытацца на рог. Але мы супрацоўнічаем, цесна супрацоўнічаем. У нас ужо выйшаў альбом «Экспедыцыя Вацлава Ластовскага». Гэта цалкам матэрыялы Скарынаўскай бібліятэкі. Праз месяц-два выходзіць зборнік да 50-годдзя Скарынаўскай бібліятэкі. Цудоўныя, абсалютна шыкоўныя артыкулы, цудоўна ілюстраваныя. І будзе выходзіць факсімільнае выданне рукапісу. Гэта зборнік, такі рукапісны зборнік Ларысы Геніюш, які захоўваецца ў Лондане. І гэта таксама будзе шыкоўная рэч. Я не ведаю, як паліграфічна, спадзяюся, і паліграфічна атрымаецца, але шыкоўна па сваім змесце, таму што гэты рукапіс быў расчытаны ў 1992 годзе. Яшчэ тады тэхналогіі не дазвалялі зрабіць гэта факсімільна, як рэпрадукцыю такую зборніка зрабіць. Але тады расчыталі і выдалі, яно выглядала як машынапісны такі зборнічак, вось гэты рукапіс Ларысы Геніюш. Але калі мы цяпер пачалі працаваць над новым выданнем, мы зразумелі, што расчытана было кепска, і з-за гэтага вершы, якія ў гэтым рукапісе, большасць з іх так і не ўвайшлі потым у пазнейшае выданне Ларысы Геніюш. Так што я вельмі рады, што атрымліваецца, як яно і павінна быць, атрымліваецца гэта супрацоўніцтва, карыснае для бібліятэкі, і выконвае нашу місію, дапамагае нам выконваць місію, для чаго выдавецтва Скарына было створана. А бібліятэка, я ўсіх заахвочваю, калі будзе магчымасць, калі вы не ў Еўропе, калі прыедзеце ў Еўропу, пазначце, што Лондон — гэта добрае месца, куды прыляцець, там ЗША ці Канады, зрабіць кароткі перапынак, і ад цэнтра ў Лондоне літаральна паўгадзіны
падземкай у паўночнай Фінчлі, і ў бібліятэцы вам пакажуць, раскажуць пра ўсе гэтыя скарбы, што беларуская эміграцыя захавала. Дарэчы, многія экспанаты ў скарынская бібліятэка это не проста бібліятэка, гэта таксама і музей, гэта і галерэя. Вось. І многія экспанаты, многія скарбы там, дарэчы, былі захаваныя нашымі суродзічамі ў ЗША і Канадзе. Просто не было ў той час, там у 60-е, 70-е, 80-е гады не было установаў прыдатных для захавання ў гэты момант. Ну, уся эміграцыя тады ў 70-е гады скідвалася на тое, каб набыць дом для скарынаўскай бібліятэкі, выплаціць іпатэку. Таму гэта была вот справа ўсёй нашай беларускай супольнасці у дыяспары, не толькі Брытаніі, але і ў ЗША, і ў Канадзе, і ў Аўстраліі, і ў Францыі, каб і набыць будынак і падтрымаць калекцыю, і стварыць падушку фінансавую для скарынаўскай бібліятэкі. А я пакуль зачытаю ад Анастасіі. Яна напісала: прывітанне, пытанне на канец, але чаму б зараз яго не задаць, таму што іншых пакуль няма. Беларускамоўных бібліятэк у свеце няшмат. Ці ёсць паспяховыя праекты, якія выкарыстоўваюць мясцовыя рэсурсы, публічныя бібліятэкі ці небеларускія культурныя цэнтры? Добрае пытанне, дзякуй. Сітуацыя мяняецца вельмі імгненна з гэтым усім. Цяжка сказаць, так ці не. Можа, я крышачку яшчэ з гісторыі пачну. Мая магістэрка была пра славянскія і балтыйскія бібліятэкі Великабрытаніі пасля Другой сусветнай вайны. І вось адразу пасля вайны было літаральна сотні розных клубаў, нейкіх супольных праектаў у Великабрытаніі, і беларускіх, украінскіх, і літвійскіх, латышскіх, так далей, але яны вельмі хутка сталі закрывацца, таму што людзі асімілёўваліся, і людзі старэлі, альбо пераязджалі з Великабрытаніі, пераязджалі ў Новы Свет. І, канешне, з імі бібліятэкі былі аднымі з першых установаў ці функцыяў, што закрываліся, перасталі існаваць. Калі я займаўся гэтай тэмай, сколькі это было, гадоў 16-17 таму назад, у прынцыпе, толькі 3 бібліятэкі з тых сотняў і захаваліся. Ось наша беларуская, украінская бібліятэка і архіў імя Шаўчэнкі ў Лёндане, і вельмі вялікая польская бібліятэка. З усіх іх толькі польская бібліятэка здолела прарвацца у публічныя бібліятэкі ў Великабрытаніі. Гэта вельмі цяжка, Таму што бібліятэкі ўсё ж такі гэта інстытуцыі, як бы сказаць, там шмат структураў, і па-іншаму немагчыма. Просто так кніжкі прынесці, сказаць, вы пастаўце на паліцы, хутчэй за ўсё, што не возьмуць, таму што адкуль людзі даведаюцца, што гэтыя кніжкі ёсць на паліцах, так? Таму ёсць вялікае пытанне. Але калі мы цяпер звернемся да нашага часу, я ведаю пра спробы ствараць беларускія калекцыі, маленькія калекцыі у Польшчы, у Швейцарыі, у Швецыі. У Польшчы, зразумела, там вялікая беларуская грамада, і там ёсць прафесійныя бібліятэкары, бібліятэкаркі нашы, яны ведаюць, што робяць, ведаюць, як гэта рабіць. У Швейцарыі нашы суродзічы набылі камплект беларускіх кніжак з Польшчы, каб перадаць публічным бібліятэкам і паглядзець, што з гэтага адбудзецца. Спроба, паглядзім, ці спрацуе. Цікава, у Швецыі спрабавалі стварыць калекцыю электронных кніг беларускіх. І гэта было крышку раней, яшчэ за 20-й год. Наколькі мне вядома, гэта не атрымалася, таму што тады проста кніг не было. Але я думаю, што нават цяпер бы не атрымалася, таму што хоць у прынцыпе, беларускія выдавецтвы вельмі мала выдаюць кніжак, як электронныя кнігі. Гэта мы стараемся практычна ўсё. Але гэта не акупаецца, электронныя кнігі, на жаль, не акупаюцца. І таму, канешне, гэта ідзе з вялікай цяжкасцю.
Але каб бібліятэкі пачалі набываць электронныя кніжкі, трэба, па-першае, каб была супольнасць, каб попыт быў, каб людзі хадзілі і казалі: мне трэба вось гэтыя кніжкі, так? А другое, трэба, каб гэтыя кніжкі былі ў дыстрыбутараў бібліятэчных. А гэта тое, што выдавецтвы павінны ведаць, як гэта зрабіць. А я думаю, у беларускіх выдавецтваў яшчэ бракуе досведу, разумення, як прарвацца да бібліятэчных дыстрыбутараў. Ну вот індустрыя, складаная такая індустрыя. Дзякуй за адказ. Вось ад Анастасіі яшчэ каментар. Наколькі далёкі ад насычанасці рынак беларускамоўнай літаратуры? У дзіцячай пакуль далёка, а як пра астатнія? Ну, гэта складанае насамрэч пытанне. Скажам так, ёсць багата жанраў, багата тэмаў, багата кшталтаў і літаратуры і кніг, дзе мы нават яшчэ і не паспрабавалі сябе. Я маю на ўвазе беларускія выдавецтвы. Ну вось я прывёў прыклад эсэ, што мы выдадзім. А падумайце пра драматургію, колькі драматургіі выдаецца па-беларуску. Ну, можа, з паспяховых можна сказаць, што паэзія, ў прынцыпе, яе стала багата выдавацца. Ну, я ведаю, што... Я б сказаў бы так, што попыт на лёгкія жанры, на дэтэктывы, на такія рамантычныя, на рамантычную прозу, на нескладаную, што чытаецца хутка. Гэта бяздонны проста вот рынок. Сапраўды на фэнтэзі у мяне на тутацы падышоў хлопчык, кажа: а хорар у вас ёсць? Ну, я паглядзеў, у нас была адна кніжка хорара, але гэта дарослы хорар. Вось. А коміксы у нас не выдаецца. Карацей кажучы, рынок не запоўнены. Дзякуй. Ігор, вось прафесійная парада. Мы ў АБА намагаемся, у нас ёсць праект, мы перакладаем амерыканскіх аўтараў кнігі Так. на рускай мову. Ось з Мікіта зрабіў пераклад марсіяніна. Што б вы яшчэ нам параілі? На што нам звярнуць увагу? Што будзе попыт мець? Коміксы і дэтэктывы. Вот гэта беспройгрышна. Ну і, канешне, тое, што цяпер гэта моцна, гэта фэнтэзі. Ну, так. Пакіньце, гэта тое, што вы можете рабіць, і гэта вельмі правільна. Пакіньце гэтую такую сур'ёзную літаратуру там іншым выдавецтвам, каму гэта трэба хочацца, а тут трэба сапраўды нешта папулярнае прыдумляць, тое, што будзе заходзіць тінейджерам нашым. Так, Мікіта, матай на вус, запісуй. Так, дзякуй вялікі. Канстанцін, пытанне. Ігар, пытанне з гісторыі. Вядома, што было шмат перакладаў Францішка Ляхновіча у кіпцюрах ГПУ. Аматарскія пошукі не прынеслі поспеху. Ці даводзілася бачыць, якія пераклады? У кіпцюрах ГПУ па-польску дакладна выходзіла, па-мойму, выходзіла па-італьянску. Павінны быць кнігі. Гэта трэба паглядзець у скарынаўскай бібліятэцы. Магчыма, нават гэта будзе ў каталозе. Ну вось, было па-ангельску. Я не здзіўлены, таму што гэта сапраўды была першая кніжка пра сталінскі гулаг, якая прарвалася на захад. Гэта першае, што захад даведаўся, прачытаў пра гулаг, гэта Ляхновіча. А тут я яшчэ падкажу, у дадатак да Ляхновіча быў Германовіч і ягоная Кітай-Сібір-Масква. І па-беларуску хто з нас ведае, што гэта абсалютна цудоўная, ну, цудоўная, это страшная кніжка, але цудоўная кніжка, цудоўна напісаная кніжка пра лагеры ў сталінскім Савецкім Саюзе. Вось, і пачынаецца, што Манчжурыі. І гэтая кніжка перакладалася таксама і выходзіла па-літувіску, выходзіла па-польску, і ёсць ангельскі пераклад, ніколі не выдадзены.
у рукапісе ў скарынаўскай бібліятэцы ляжыць. Але сама кніжка таксама цікавая рэч. Я размаўляў з нашымі з беларусамі, хто ведае, хто чытаў гэту кніжку. І вот цікавая там думка прагучала, што нам трэба пачаць адаптоўваць тэксты, таму што тая кніжка напісана архаічнай мовай. Ну окей, я натрэніраваны гэта чытаць. А плюс Германович яшчэ пісаў гэта пасля дзесяцігоддзяў пасля па-за Беларусю у лягерах, потым ён жыў у Польшчы і праз Італію яму атрымалася перабрацца ў Великабрытанію. Я б сказаў бы, што ёсць кнігі, якія трэба было б адаптаваць іхную там і мову і правапіс. Окей, я тут цяпер я б тут бы сказаў, што нават з класычнага правапісу трэба перапісаць на рэфармаваны правапіс, але таксама падумаць пра лексіку. Па-ангельску гэта практыкуецца. Шекспіра выдаюць у самых розных фарматах, абы толькі чыталі, у самых розных формах. Вось мы неяк выйшлі ад Аляхновіча. Можа, напішыце мне на інфо slimak@skarinapres.com падумаем пра Аляхновіча, я пашукаю, пагляджу ў скарынаўцы, што ёсць. Ну, Або вось хтосьці чытае да. Германовича. Германовича па-італьянску кнігу набыла ў Італіі. Супер. Ну, я тут каментары чытаю, што трэба так перапісаць, бо інакш ніхто не будзе чытаць. Ну, окей, я разумею сантымент, але я не згодны з тым, што ніхто не будзе чытаць. Я сказаў бы, што буду чытаць, але можна перапісваць, і тады іншыя будуць чытаць. Так. Оля, саме пытанне. На Купалі ў Канадзе сёлета запытвалі пра рэлігійную беларускую літаратуру. Ці ёсць такая ўвогуле? Ёсць, не шмат. Ну, гэта залежыць, што мы маем на ўвазе пад рэлігійнай літаратурай. Калі казаць пра багаслоўскую літаратуру, то гэтага, канешне, малавата. Але для публікі, для шырокай публікі, можа быць, багаслоўская літаратура і не такая цікавая. Скажам, пабожная літаратура. Ведаеце, я пасля... Вы будзеце смяяцца, але гэта вельмі сур'ёзна. Гэта вельмі сур'ёзна. Я пасля універсітэта мяне размеркавалі мяне хацелі размеркаваць у Полацкі універсітэт. Я жыў у Менску з мамай, ведаеце, мне не хацелася з'язджаць, мне атрымалася нейкім чынам іх угаварыць размеркаваць мяне ў літаратурны музей Якуба Коласа, дзе мне вельмі падабалася працаваць, але мы зараблялі $20 на месяц, мне хапала тады грошай на булачкі, кефір на абед. Такая Беларусь тады была ў тыя часы. Вось, але не толькі за грошы я адтуль збег, проста таму што мне ўвогуле падабалася кніжкі выдаваць, і вот мяне пераманілі ў выдавецтва, якое называлася тады Ава Марыя, яно стала Про Христо, гэта рыма-каталіцкае выдавецтва. І я вось у іх вельмі шчасліва адпрацаваў год, адзін з найлепшых гадоў майго жыцця. І мы тады паехалі, у тым ліку мы паехалі на Буцлаўскі фэст з усімі кніжкамі, што выдавецтва выдавала. І ведаеце, гэта натоўпы, яны проста раскупалі ўсё, раскупалі малітоўнікі, раскупалі нейкія там кніжкі там пра малітву, пра пабожнасць, там пра этычнае жыццё, і так далей. Я думаю, што голад на рэлігійную літаратуру вельмі моцны, і мы нават самі не ўяўляем сабе да канца, што гэта ёсць. У нас усё ж такі няма такой моцнай традыцыі. І плюс, канешне, у самой Рэспубліцы Беларусь там расейскамоўнасць, вот гэты націск, сквал з Расіі ідзе. Гэта, канешне, замінае. Ну, от у дыяспары, цяжка, але трэба рабіць, я б сказаў. Так, дзякуй. Вось, дарэчы, Зміцер Вішнёў таксама спасылачку ў чат напісаў. Мы таксама ўсе спасылкі скапіруем і пад відэа, калі выкладзем яго на YouTube, і потым у Facebook івент таксама ўсё пакінем вам, сябры. Я падзяліўся перад
перад гэтым я падзяліўся спасылкай на сайт, называецца «Часасловец», ён прысвечаны айцу Александру Нацану. Ён перакладаў не толькі літургічную літаратуру, ён таксама пісаў гістарычную, рэлігійную гістарычную. Напрыклад, у мяне ёсць кніжачка, называецца «Магдалена Радзівіл і грэка-каталіцкая царква ў Беларусі». Но гэта толькі адзін з прыкладаў. А ў яго ёсць біяграфія біскупа Чэслава Сіповіча, суперская проста кніжка. У прынцыпе, гэта ўсё ёсць у электронным варыянце, але я не ведаю, я, можа быць, забыўся сказаць, вельмі хацеў сказаць, тое, што штосьці існуе ў электронным варыянце, гэта не значыць, што гэта не трэба выдаваць на паперы, таму што я ўвесь час сутыкаюся з тым, што людзі не ведаюць, што людзі з інтэрнэтам стасуюцца на запыт. Вот мне трэба купіць піцу, я схожу туды, а людзям не прыходзіць да галавы, потому што яны не ведаюць, што такая кніжка існуе, так? Яны не будуць яе шукаць. А яны прыйшлі на фестываль, на тутаку там, ці, як Вольга кажа, на купалле у Таронта. Яны паглядзелі на кніжку, і у іх запалілася жаданне яе прачытаць. Таму я, калі ёсць выдаўцы, і аба, якая хоча выдаваць кніжкі, не бойцеся выдаваць тое, што існуе ў электронным варыянце, таму што ёсць попыт і на папяровае, нават калі штосьці ў электронным існуе. Дякую. Я, до речі, спасилочку, що ви давали на часословець, поділилася у чатику так само. А я бачу спасылачку на часопіс «Наша вера». Не бойцеся, што часопіс так называецца, калі вам рэлігія не цікавая, там вельмі цікавыя культуразнаўчыя, літаратуразнаўчыя артыкулы выходзяць. Гэта адзін з найлепшых сёння беларускамоўных часопісаў, я б сказаў бы, што мы маем. Ну, супер, дякую. Ну, і ми вже так про таку літературу почали розмовляти, яка не самая популярна. І ви, ну, на початку ви казали, що у вас увогуле ідея видавецтва не стати неким там суперкомерційним проєктом. А все-таки ці були некие книжки, які прям були суперкомерційні, популярні, і просто вони там розійшлися як пирожки гарячі? Так. Ну, окей. Може бути, їх не так уже і шмат у нас було, ну, але нам яшчэ і 3 гадоў то няма, таму і досвіду не шмат. Альбом «Экспедыцыя Вацлава Ластоўскага» прыбытковы. Потым мы цалкам распрадалі ўвесь наклад мовазнаўчых працаў Вацлаў Ластоўскі зноў паўтараецца. Мы любім яго. Гэта бяздонная крыніца натхнення. Дык вось, Уладзіслаў Гарбацкі, якога вы ведаеце, якога вы запрашалі тут, ён сабраў, паколькі ён жыве ў Вільні, мае доступ да беларускіх матэрыялаў у бібліятэках там і архівах, ён сабраў па максімуму кароткія тэксты Вацлава Ластоўскага, пачынальніка беларускага мовазнаўства ў пэўным сэнсе, ну, аднаго з пачынальнікаў, аднаго з ранніх аўтараў. Вось. І аказалася, што усе ведаюць, што ён пісаў пра мовазнаўства, але ніхто не бачыў гэтых тэкстаў сабраных разам. А нам атрымалася там 70 з нечым кароткіх артыкулаў. Ну вот такі быў нечаканы бестселлер, мы будзем зноў друкаваць, таму што нам кажуць, што ў Беларусі людзі ўвесь час запытваюцца пра гэтую кніжку. Ну, з паспяховых таго ж самага Уладзіслава Гарбацкага гід па фемінізацыі беларускай мовы. Гэта такі слоўнічак, маленечкі зусім, з фемінітывамі. На гэтую тэму ўвогуле фемінітываў, фемінізацыі беларускай мовы мы выйшлі з Уладзіславам яшчэ, ён выйшаў вельмі даўно, але першую ягоную кніжку мы выдалі ў 2012 годзе, тады яшчэ Скарыны не было, там іншыя былі праекты нейкія. І я тады вельмі баяўся гэтых фемінітываў. Для мяне гэта было нешта дзіўнае сказаць. Чэмпіёнка я мог сабе ўявіць, а аказваецца, у нас, напрыклад, чэмпіянеса была такая форма. Ці біскупка, жанчына не можа быць біскупам, а аказваецца, у беларускіх тэкстах былі біскупкі, і так далей. Вось. І мы выдалі першую кніжку пра фемінітывы яшчэ ў 2012 годзе, а літаральна заняло колькі, 10 гадоў, каб гэта тэма ўжо перастала выклікаць жахі, і цяпер усе ахвотна кажуць і бягуха,
і гісторыца. Ну, можа, не ўсе кажуць гісторыца, но я вельмі полюбляю гэтую форму. Ну, ўжо пра прэзідэнтку і міністрку то і гаворкі няма. А Ну, як, з до таких речі, паспех. правильно, гісториця чи гістариця? Тому що я чомусь Абодва вчила гістариця. абодва варыянты правільныя. Яны абодва сустракаюцца ў літаратуры. Но мне падабаецца гісторыца, таму што гэта як бы разводзіць. Ну, гэта не так, ну, у школе гістарыца ў школе, можа быць, гэта мяне плужае, а вот гісторыцы ў школе няма. Так? Дякую. Так, сябры, у нас ще трошки засталося часу, є магчимість апошняе задаць пытанне ці напісаць якийсь каментар. А пакуль мы чакаем, распавядзіце, што вы за такая цікавая цішотка і што за такая кніга цікавая. Я ведаю, што вы пра ўсё яе распавядаеце, і мы, напэўна, у планах, можа, аўтара гэтай кнігі таксама запросім. Так, кніга называецца «На старт і ў тэмпе». Старт і тэмп – гэта футбольныя каманды ў Ворфы. Вось. А падзагаловак «Ножны шпурляк на Аршаншчыне». Вось. Аўтар гэтай кніжкі Артём Сізінцаў, ён журналіст і блогер, і ён 13-14 гадоў пісаў кніжку пра гісторыю ножнага шпурляку на Аршаншчыне. Ножны шпурляк значыць футбол. Гэта фраза з'явілася ў слоўніку Яна... Господи, што ў мяне адбываецца? Я выстануўся. Станкевіча, так? Янкі Станкевіча у ягоным великалітоўскім расійскім слоўніку, дзе ён кажа, што ножны шпурляк – футбол. Вось. Я пра тое, што слова шпурляк у нас дзесьці калісьці ўжывалася для мячыка. На жаль, мы не ведаем, у якіх гаворках. Вось. Але у дыяспары мы фіксуем, што ножны шпурляк з'явілася ў слоўніку. Увогуле, гэта тэма спартовай лексікі беларускай у эміграцыі абсалютна недаследаваная. Я вельмі спадзяюся, што Артёму атрымаецца прыехаць калісьці ў Лондон і пасядзець у публікацыях беларускай эміграцыі паваеннай. Таму што ў нас былі футбольныя каманды паваенныя, і былі таксама, мне здаецца, у Злучаных Штатах таксама былі футбольныя каманды. Былі іншыя спартовыя каманды і спаборніцтвы. Так што ў нас развівалася гэта лексіка ў эміграцыі, але сама лексіка таксама была і ў міжваенны час, у заходняй Беларусі і ў БССР. Але многа таго аўтэнтычнага нашага беларускага потым было змецена барбарызмамі, словамі з іншых моваў. Нічога кепскага няма таго, што мы бяром і там знаем казаць аўтсайдер ці гандбол. Але чамусьці гэта, не чамусьці, гэта зразумела чаму, але у беларускай гісторыі гэта адбывалася праз расійскую мову. У нас напэўна, 80-х да 1980-х, 90-х гадоў ужывалася фраза ручны мяч. Вось, для таго, што цяпер гаворыць гандбол. А калі расейцы перайшлі на гандбол, паціхонечку гэта слова перайшло ў беларускую мову. Окей? Яно не расейскае, але яно прыйшло праз расійскую мову. І гэтае засмечванне нашай мовы замежнымі словамі прыходзіць да нас як каланіяльны такі ўплыў. Таму ва ўсіх мовах, па ўсіх краінах былі спробы, і будуць, і застаюцца, і будуць спробы таго, што называецца пурызм. Гэта шукаць нейкія свае аўтэнтычныя карані. Для нас гэта славянскія карані. Праз гэта прайшлі і палякі, і чэхі, і вось літоўцы цяпер займаюцца гэтым. Яны спрабуюць зразумець, што для нас, для іх аўтэнтычнае ў спартовай лексіцы, таму што спорт — гэта палітыка. Спорт захапляе настолькі моцна, што, не ведаю, калі вы ведаеце людзей, хто фанаты, заўзятары,
Ну, яны жыццё могуць аддаць за сваю каманду пакласці. Вось. І на гэта не трэба забывацца, да гэтага трэба сур'ёзна ставіцца. Спорт гэта для мяне было адкрыццём, наколькі эмацыйна ўспрымаюць людзі гэтую кніжку. Яна сапраўды выклікае не проста інтарэс, а вельмі моцныя эмоцыі, што гэта нешта наша, нешта сваё, такое вельмі глыбокае. Дякую вялікі. І вось апошняе пытанне. Тут Надзея і Святлана зацікавіліся, вы ў самым пачатку расказвалі пра стварэнне літары У. Калі ласка, распавядзіце пра гэты факт. Окей. Мы пасля на 1831 году была чарговая хваля ад'езду з нашых земляў, так? Вось. І багата хто з нашых суродзічаў з былога Вялікага княства Літоўскага, а тады ўжо расійскай імперыі, апынуліся па-за расійскай імперыі. Вось, у тым ліку Міцкевіч, там у Парыжы. І некаторыя апынуліся ў Лондоне, у тым ліку Александр Рыпінскі. Вось, ён быў з Віцебшчыны, вось, з дробнай шляхты, і ён зарабляў грошы настаўніцтвам і фатаграфіяй. Ён быў адным з першых фатографаў у Лондоне ўвогуле. Вось. Ён гэтым зарабляў на жыццё, але ягонае... я тут про сябе адразу, ягонае захапленне было кніжкі. Вось. І ён пісаў пра фальклор, пра беларускі. І вось у 1852 годзе ён выдаў кніжку, дзе ён выдаў кніжку, дзе ён спрабуе патлумачыць, што ён вынаходзіць, што ён будзе ўжываць адметную іншую літару для таго, каб перадаць адмысловы такі гук, што ёсць у беларускай мове. І ён прапісвае гэта як такое У кароткае з гачкам вось на версе. А верш той, які ён прыводзіць у прыклад, гэта «Зайграй, зайграй, хлопча малы». Вось. Такім чынам з'яўляецца гэта У кароткае. Кажуць, што адначасова з ім хтосьці іншы, я не цікавіўся, адначасова хтосьці іншы пачынае ўжываць гэту літару У кароткае. Ну, а потым гэта перакачоўвае да Багушевіча, ён адкульсьці дачуўся. А потым з лацінкі гэта пераходзіць у кірылічнае выданне ўжо крышку пазней, і такім чынам мы атрымліваем У кароткае. Ну, а пачалося вось у Лондоне, захаваўся яшчэ дом там, дзе жыў Рыпінскі. Можна паглядзець пра кніжку на ўскрайку Лондона. Дзякуй вялікі, сапраўды цікавая гісторыя. Дзякуй усім, сябры, за вашы пытанні, каментары. Анастасія піша: дзякуй вялікі за цікавыя думкі, гумар і бясконцы пазітыў і за сур'ёзныя адказы на пытанні. Дзякуй вам за цудоўныя пытанні, за гасціннасць. Так, сябры, я там скидывала спасылачкі ў чат. Калі вам бяспечна, подписывайтесь на соцсетки Аба. Там у нас яшчэ ёсць выпуск «Літаратура і кава» на канале, на YouTube-канале Аба, дзе шмат іншых пісьменнікаў можна паглядзець. А таксама спасылачка на PayPal, можна падтрымаць Аба. Усе данаты ідуць на ганарары пісьменнікам, якраз каб гэтая рубрика «Літаратура і кава» існавала. Так, вось таксама Зміцер яшчэ скідвае спасылачку на свой раман «Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер». Вось, Оля піша: дзякуй. Так, сябры, дзякуй усім за ўдзел, дзякуй Ігару вялікіму. Да, ось так выглядае кніжка Зміцера. Так, чытайце кніжкі па-беларуску, набывайце ў Скарына Прэс, прыязджайце ў Лондан у бібліятэку. І пішыце кніжкі для нас.
Так, дзякуй, сябры, усе пішуць да сустрэчы. Так, усім добрага дня, Супер. вечара, ранку, у каго які час. Дзякуй, што былі з намі. Дякую вам.